уціхнуў боль. Адна туга тупая. Не пазваніць табе, не адшукаць. Як шчырасці тваёй мне не хапае, як не хапае мне цябе, Аркадь. Пад сонцам і пад небам перуновым цяжэй нам без цябе пісаць і жыць. І кружыцца планета Кулешова, і песня пра Алесю всё звініць. Пімен Панченко. Бывай, обудженная сердцем дорогая, чему так горько, не могу я зразуметь. Шкода заранки мне, что в небе догорает на восходе дня моего, якому ружаветь пришла. Тайна рождения стихотворения, так же, как и тайна рождения жизни, еще не выявлена, не выяснена. И, видимо, это трудно сделать. Я очень люблю стихи моих друзей, белорусских поэтов. И мне хотелось узнать истоки, откуда они, почему они так прелестны. Для этого нужно посмотреть землю, посмотреть деревни, города, подышать тем воздухом и узнать его страну. Там, дзе адвеку сыходзіліся землі трох народаў беларускага, рускага і украінскага, на Магілёўшчыне ля рэчкі Бесіць у мястэчку Саматэвічы у сям'і настаўнікаў Аляксандра Куляшова і Кацярыны Ратабыльскай нарадзіўся Аркадь Куляшоў. Бацька нарадзіўся ў 14 годзе. Праз паўгода пачалася Первая імперыялістычная. У 18 годзе, яшчэ ў перыяд акупацыі Беларусі немцамі, у 4 гады бацька спаліў родныя Саматэвічы. Ну, не адзін бацька, а сябрам, таму што іх пакрыўдзіў, вось гэтых малых хлопцаў пакрыўдзіў дарослы чалавек, сусед гэтага 7гадовага хлопца. І хлопцы вырашылі адпомсціць. Ну, яны гэтую хату падпалілі, а дзень быў ветраны, восеньскі, і пажар перакінуўся на ўсю палову гэтай вуліцы. Бацька так збіў 7гадовага свайго сына, што праз 3 дні той памёр. Хацелі пакараць і Аркадзя, але маці не дала. Яна была настаўніцай, яе вельмі паважалі і не пасмелі хлопца адабраць сілком. Совесть здарэння так глыбока ўразіла яго дзіцячую душу, што ён ніколі нікому пра гэта не расказваў. Толькі ў снежні 77 года, значыць, за 2 месяцы да свайго адыходу, ён пачаў раптам расказваць мне вось такія здарэнні. Трагічнае здарэнне свайго жыцця. І яму так цяжка было гаварыць пра іх, што ў яго проста голас перарываўся. Ён не мог расказаць мне гэта нармальна. І толькі пазней я зразумела, што і ён ведаў, што я буду пісаць пра яго. І ён, па сутнасці, выстаўляў вехі, перада мной вехі біяграфіі сваёй душы. Разумеете, потому что для поэта не столько календарная биография важная, хоть она и важная, як для кожного з нас, але у поэта ёсць такія моманты ў жыцці, якія я лічу, што яны і робяць поэта. У 8 год ён прачытаў паэму Лермонтова «Мцыры». Уражанне ад яе было такім моцным, што хлапчук расплакаўся і сказаў сам сабе: «Годзе лайдачыць, час брацца за работу». У 12 гадоў ён надрукаваў свае першыя вершы. А ў 14
было першае каханне. Быў верш «Бывай», прысвечаны 16гадовай Александры Васильевне Карыткінай. Бывай, абуджаная сэрцам дарагая, чаму так горка, не магу я зразумець. Шкада заранкі мне, што ў небе дагарае, на ўсходзе дня майго, якому ружавець. Мінула юнацкая пара. У 16 гадоў Куляшоў апублікаваў сваю першую кнігу. Скончыў школу, паступіў у Мсціслаўскі педтэхнікум. Неўзабаве ўслед за сваімі дружбакамі, паэтамі Змітраком Астапенкам і Юліем Таўбіным паехаў у Мінск. Разам вучыліся ў педагагічным інстытуце. Здымалі на траіх пакойчык, у якім быў адзін ложак. Спалі на ім па чарзе, а ў астатнія дні на падлозе, закруціўшыся ў дыванок. Бывала, клаліся спаць галоднымі. У 34-м на вечарыне ў кватэры пісьменніка Платона Галавача ён сустрэў і закахаўся у Ксенію Фёдоровну Вечар. Яны ажаніліся. У маладых з'явілася сваё жытло. Куляшоў працаваў у газеце «Чырвоная змена» літаратурным рэдактарам беларускага радыё. У студзені 36-га у Куляшовых нарадзілася дачка. Праз 2 гады сын. Недавно мне мой муж, які ў апошнія гады вельмі сябраваў з маім бацькам. Ён яго вазіў на машыне, і ўсё ж такі мужчына, бацька яму расказваў тое, чаго не расказаў мне. І ён сказаў: ты ведаеш, як 37-й год усіх нас напалохаў. А я думала, што майго бацьку не напалохаў. Напалохаў усіх. Завтра вас казнят. У вас есть последние желания? Есть. Какое? У меня есть невеста. Я прошу нас обвенчать. По собственной ли воле, без принуждения хочешь вступить в брак с ней? Да. По собственной ли воле, без принуждения хочешь вступить в брак с ним? Да. Он пойдет в школу. Одни будут любить его, другие боятся. Но никто не посмеет смеяться над ним, презирать его. Я расскажу ему об отце, о красных листьях. Красные листья — это люди, их сердца. И их надо собирать в одну семью, чтобы все жили свободно и счастливо. Осужденный. Приговор может быть не приведен в исполнение, если вы напишете всего 4 слова. Меня в суд послали коммунисты. Осужденный, у вас молодая жена, она же не вынесет этого удара. Ну что вы упорствуете? Ведь вы же не коммунист. Приводите приговор в исполнение. Я коммунист. Ну что ж, вы сами решили свою судьбу. Таму што ў 37-м годзе Куляшова ўвогуле не друкавалі. Пасля таго, як арыштавалі Платона Галавача, які быў сваяком Куляшова. Дык Панамаренко ўзяў гэты арышт у Бермана і паехаў у Маскву гэтым вячэрнім цягніком, трапіў да Сталіна і Сталін сказаў скасаваць ардары і даць ардыны. Ну, да Куляшова спіс быў доўгі, слава Богу, што ён ацалеў.
Я прыйшоў да высновы, што павярхоўна ведаю жыццё, а пра тое, што ведаю, спяваю, як кажуць, неуласцівым мне голасам. Разумею, што лепей за ўсё звярнуцца да народнай песні, да Янкі Купалы, да Якуба Коласа, да Пушкіна, да Некрасава. Але найбольш дапамог у гэты складаны час Аляксандр Твардоўскі, яго «Краіна Муравія». І хоць у кожнага з нас выйшла з друку не адна кніжка вершаў, мы зразумелі, што па сутнасці намі яшчэ нічога не створана. Ніколькі не перавялічваю, калі скажу, што як паэт сваім нараджэннем я абавязаны гэтаму твору. Сквозь города, сквозь села шел упрям, дебелый стар, один остатний богомол, ходок к святым местам. И вот в пути, в дороге дед был помыслом смущен. Что ж Бог, его не то чтоб нет, да не у власти он. А не слыхал ли старина, скажи ты к слову мне, скажи, муравская страна, в которой стороне? И отвечает богомол, ишь ты шутить, мастак, страны муравской нету, мол. Как так? А просто так. Была муравская страна, и нету таковой. Пропала, заросла она травою муровой. Гитлеровская Германия напала на Советский Союз. Куляшоў, пешшу, шукаючы ваенкамат, прайшоў шлях ад Мінска да Оршы. Цягніком даехаў да Калініна, дзе добраахвотна ўступіў у рады Чырвонай арміі. З Калініна быў накіраваны ў ваенна-палітычнае вучылішча пад Новгарадам, а адтуль пасланы ў армейскую газету «Знамя Саветаў», дзе і праслужыў самыя цяжкія часы. Ён на ўласныя вочы пабачыў усё нязмернае гора, суцэльныя руіны гарадоў і вёсак, горкія страты. Белорусские письменники Михаил Леньков, Петрусь Бровка, Максим Танк, Аркадь Куляшов на месте массовых знищений. Пасля вайны Куляшову давялося перажыць выпрабаванне славай. Нягледзячы на інтрыгі зайздроснікаў і недобразычліўцаў, за сцяг брыгады ў 1946 годзе ён быў узнагароджаны сталінскай прэміяй першай ступені. У 1949 годзе сталінскай прэміяй другой ступені за паэму «Новае рэчышча». Яго лічылі ўжо жывым класікам літаратуры, а ён сябе лічыў вязнем паэзіі. Пасля вайны Куляшоў быў рэдактарам газеты «Літаратура і мастацтва». Пазней узначальваў Беларускі камітэт абароны міру. Звыш 30 гадоў з'яўляўся дэпутатам Вярхоўнага Савета. Быў членам камісіі помнікаў культуры і архітэктуры. Клапаціўся пра захаванне нашай гістарычнай спадчыны. З 58 па 67
узначальваў сцэнарны аддзел, быў галоўным рэдактарам кінастудыі «Беларусьфільм». Пры ім пачалася знакамітая залатая эпоха айчыннага кіно, калі былі зняты лепшыя ў 20 стагоддзі беларускія фільмы, калі пачалі працаваць на кінастудыі сённяшнія класікі. Куляшоў не толькі апякаў маладых творцаў, але і сам выпрабоўваў свае сілы ў кінадраматургіі. Разам з Алесем Кучарам і Максімам Лужаніным напісаў сцэнарыі да фільмаў «Чырвоныя лісці» і «Першыя выпрабаванні». Працавалі яны і над сцэнарыем фільма «Запомнім гэты дзень». Вяршыня творчасці Куляшова – драматычная паэма «Хамуціус», прысвечаная Кастусю Каліноўскаму. Паэма, у якой увасобіўся роздум паэта аб нацыянальнай ідэі беларусаў, яго мара аб будучым братэрстве народаў. Пры жыцці паэта Хамуціус не быў належным чынам успрыняты сучаснікамі. Літаратурна-мастацкая крытыка наогул ігнаравала ў 70-е гады творчасць Куляшова, і паэта гэта надзвычай засмучала. Суцяшала толькі надзея, што час належнага асэнсавання яго Хамуціуса яшчэ прыйдзе. Калі мне было 5 гадоў, пачалася вайна, і яна перакрэсліла ўжо ўсе гэтыя натуральныя, пяшчотныя, сямейныя адносіны. Пасля 4 гадоў разлукі ўжо нельга вярнуцца да таго, што было перад тым. Трэба ўжо налажваць нейкія іншыя, нанова налажваць свае адносіны. Так здарылася, што моя маці працавала. Яна скончыла нархоз і хадзіла на працу. Бацька ж як быццам бы не працаваў. Тым больш, што мой бацька, я пісала пра гэта, мой бацька складаў вершы у лежучы. Калі аднойчы я яго спрасіла бацька, ну хіба гэта выгодная поза? А ён кажа, вось плённа думаецца толькі калі чалавек ляжыць. Тады нішто яму не перашкаджае. 44-гадовы шлюб Куляшовых вытрымаў выпрабаванні часу, але стасункі ў сям'і часам былі досыць складаныя. Даходзіла да таго, што жонка гаварыла: «Я больш не люблю вершы, Аркадь. Што? Я больш не люблю вершы. Дарагі Аркадь, цябе цікавіць, што было б, калі б...» Скончыўшы саматэвіцкую школу, Александра Карыткіна паехала ў Ленінград на вучобу. Скончыла педінстытут, пераехала ў Роўна і ўсё жыццё настаўнічала. На працягу 4 дзесяцігоддзяў Куляшоў перапісваўся з Алесяй, цаніў яе думку, тонкі літаратурны густ, заўсёды дасылаў ёй свае новыя творы. На пачатку 70-х яны нават дамовіліся аб сустрэчы ў правінцыйным гарадку на пошце. Куляшоў прыехаў, падышоў да будынка і вельмі збянтэжыўся, убачыўшы замест тоненькай смуглянкі, якая жыла ў яго душы, незнаёмую жанчыну сярэдняга ўзросту. Куляшоў кінуўся прэч. Гаворкі не атрымалася. Больш яны не сустракаліся. І помніцца мне першае каханне. З тых пор ніколі болей не кахаў так шчыра і так лёгка і так сумна, як я кахаў яе. Адну дзяўчыну, якую людзі клікалі Алесей. Дорогой Аркадий, ушел из жизни наш друг,
Александр Твардовскі. Твардовскі захапляўся сцягам брыгады. Лічыў Куляшова лепшым беларускім паэтам. Калі гаворка заходзіла пра беларускую літаратуру, Твардовскі настойліва раіў кожнаму суразмоўцу: чытайце Куляшова. Менавіта ён прадстаўляе сёння беларускую паэзію. Яны сябравалі да самай смерці Твардовскага ў 1971. Боль, выкліканы смерцю Твардовскага, быў такі пякучы, што не мог не спарадзіць эмацыянальнай буры ў душы Куляшова. Вынікам стала адна з лепшых яго паэмаў «Варшаўскі шлях». У вясну 72-го Куляшоў завяршыў паэму і прапанаваў у часопіс «Дружба народаў». У апошні момант «Варшаўскі шлях» знялі з друку. Шмат каму ў крамлёўскіх кабінетах хацелася згасіць памяць пра апальнага рэдактара «Новага міра». Куляшоў так перажываў гэтае здарэнне, што нават хацеў застраліцца з пісталета, які захоўваў з вайны. Тем преимуществом особым при жизни автор наделен. Все слышит сам, но как за гробом уже сказать не может он, какой бы ни был суд нелестный. Но если вправду он живой, он в новый замысел безвестный уже уходит с головой. Со мной не пораўноўвай, ты сэрцы, злоў якіх. Стаць попелам гатоў я, каб крыўд не чуць такіх. Мне цяжка, я ўсіх без наракання, ад бур і сцюж берог. З бездушным параўнання я б вытрымаць не мог, мне цяжка. Калі вы замярзалі, агонь я выпрасаў. Калі вы паміралі, над труннем я ўставаў, мне цяжка. Я змрочны, як і учора, як сотні год назад. Ці не таму, што гора на свеце бачыў шмат, мне цяжка. Мой крык, мой лямант чулі гром, ветер, пыл і мгла. Мяне крышылі кулі, кроў пачале цякла, мне цяжка. На жаль, і я не вечны, так, як і ўсё бадай. Ты тых, хто бессардэчны, са мною не раўняй, мне цяжка. Узяў сабе за прыклад ты мой цярплівы лёс. Мне гэта слухаць прыкра, балюча аж да слёз, мне цяжка. Мировая поэзия – это система сообщающихся сосудов. И пусть она самая беззащитная из человеческой деятельности, но, наверное, она в смысле сближения культур и народов делает самое прекрасное дело. С тех пор, как человек побывал в космосе, Земля очень здорово уменьшилась. И вместе вот с открытиями науки где-то возникает, увеличивается ответственность человека. Ответственность, в том числе и ответственность поэзии и поэта за себя, за время, за родину, за нашу землю, праматерь всего живущего и существующего на ней. Сюды ў нясвежскі санаторый Аркадзь Куляшоў прыязджаў падлячыцца з 46-го года. У апошні раз ён прыехаў 15 студзеня 78-го. Уначы 4 лютага яму зрабілася блага. Гэта быў яго 5-ты інфаркт. Я всем обязан матери пропискою в родном дому, в ее большом роду, и зыбкою по-нашему колыскою, и деревянной ложкою, и мискою,
всем, чем обязан дом ее труду. Я ласковый напев, я крик тревоги, я вдовий гнев, что жег в лесах костры, и смерть на запад гнал к ее берлоге, тротиловым бичом ломал ей ноги. Дымились всех 7 фронтов дороги за мной, как динамитные шнуры. Я, прекративший вой сирены режущей, не допущу, чтоб атом все сгубил, но в землю превратив бомбоубежище. Миллиард прописок, прах, посмертный список, миллиард колысок, миллиард могил.